Викторович. Танцы привезли из народных его таємниць. А яшчэ ў прывітанні пажадаць мы вам хацелі, каб ад нашага спаткання трошкі вы памаладзелі, каб не ведалі без злосці, каб жылі у весялосці. Таму давайте разом з намі пагукаем самую шчаслівую, самую романтычную пару нашага жыцця — вясну. Адбываліся, вядома, на базары. Літа нашого життя.
барабанами, барабанами, и по сегодняшний день барабаните силишками. Але відаєте, улітку кожного з нас в житті бувають різні події. І по-разному складывается наш лес. Ой, шумела добровушка, зеленая, заплакала некротошика же ой, як же мне далі шуміти, шумлять верби, ой, як же мне не плакати, Боже, вербиць. Проводила до миленького пероводила, за новые заворотушки ж заводила. Ой, чи звелеш мой миленький, де і мені гуляти. Гуляй, гуляй, моя мила, я гуляю. Осень нашего життя – это тая пора, коли потрібно подводить выники. Так давайте вспомним все тое, присядем тихо за столом и подумаем. Пришла осень нашего життя. Восень
пажадаць, калі прыйдзе зіма вашага жыцця, калі скроні трошкі пабялеюць, няхай вам не будзе сумна, няхай гучыць за вашым сталом народная песня, няхай стукаюць лыжкамі ўнукі і няхай іграе гармоніка.